ворнае поле. 70 гадоў тут сеялі і садзілі сельгаскультуры, а глыбока ў зямлі ляжаў савецкі самалёт. Тое, што летам 1943 года на гэтым поле развіўся савецкі самалёт, старажылы вёскі макараўцы расказвалі пра гэтае сваім дзецям, унукам. Адзін з мясцовых жыхароў на працягу 3 гадоў настойліва шукаў гэтае месца, знайшоў зусім выпадкова, як трымае ў сакрэце. Год крушэння ўстаноўлены дакладны, бо разам з рэшткамі самалёта знойдзены патроны 1943 года. Ды жыхары вёскі бачылі яго крушэнне, сабралі астанкі экіпажа. 5 чалавек, сярод іх была жанчына з тоўстай чарнявай касой, і пахавалі на мясцовых могілках. Чалавечыя астанкі знаходзяць і зараз разам з рэшткамі самалёта. А гэты фрагмент рухавіка дастаюць з 3-метровай глыбіні. Он быў у воздушным баю збіт. Спланировал горящий и здесь взорвался уже с боезапасом, с запасом горючего баки подорвались. То есть он еще мало того, что сгорел в воздухе, и экипаж уже в воздухе погиб, скорее всего. Он здесь еще и взорвался на земле. То есть потому вот в таком виде мы все и имеем, истлевшие фрагменты одни. Бой быў паветраны, сведчыць шэраг доказаў, што знаходзяць пашукавікі. Аднак пытанне, што тут рабіў вялікі самалёт за 400 кіламетраў ад лініі фронту? Мабыць, экіпаж меў сувязь з партызанамі, ці дастаўляў дыверсантаў, парашутыстаў, радыстаў, выконваў спецзаданне. Толькі здагадкі. Яго баявы шлях магчыма прасачыць, калі знойдуць нумар рухавіка. Судна было двухматорнае. Значыць, шансы ўстанавіць імёны, хто быў у самалёте, павялічваюцца ў два. Это летчики, летавшие за линию фронта, поэтому, скорее всего, документов не будет никаких вообще. Вот. Тем более, это 43-й год, то есть на медальон надежды никакой. Вся надежда на технику, на двигатель, на номер двигателя. Специалисты мяркуют, это был транспортный самолет Ли-2, Лисуноу Ти лицензийны. Докладные отказы, спадзяёмся, станут вядомыя праз некалькі дзён. Татьяна Сергейчык, Василь Фаталіев, Новини регион.